Аптеки пераходзяць на ўзмоцнены рэжым працы. Такія меры Міністэрства аховы здароўя прымае ў сувязі з сезонным уздымам захворвання на грып і вострыя рэспіраторныя інфекцыі. Графік працы змяніўся ў 12 аптэках Гомеля, а таксама ў некаторых установах Светлагорска, Жлобіна, Рэчыцы і Рагачова. Інфармацыю аб леках і рэжыме працы можна атрымаць па тэлефоне даведачнай службы 169. Прыняты меры і па бесперабойнай наяўнасці у аптэках супраць вірусных лекавых сродкаў і антыбіётыкаў, а таксама сродкаў індывідуальнай абароны. Зараз у Беларусі адзначаюць сярэднюю інтэнсіўнасць сезоннага захворвання. Сярод тых, хто звяртаецца за дапамогай, большасць дзеці.